традыцыйным светапоглядзе нябесныя целы разглядаюцца не проста як бачныя аб'екты навакольнага свету. Яны ўспрымаюцца як асобныя персанажы ды боствы. Астранамічныя з'явы ж успрымаюцца як праявы дзейнасці вышэйшых сіл, а таксама як пэўныя знакі, з дапамогай якіх можна прадбачыць будучыню як асобнага чалавека, так і ўсяго грамадства. Неба, асабліва зорнае, гэта адлюстраванне звышнатуральнага жыцця, прастора, дзе дзейнічаюць героі паданняў, а самі свяцілы з'яўляюцца доказам сапраўднасці міфаў. А цяпер давайце пра розныя астранамічныя аб'екты падрабязней. Стаўце падабайку, і мы пачынаем з сонца. Адразу пасля стварэння свету Богам сонца свяціла ўвесь час, ды без вынятку усім жывым істотам. Але потым здарыўся нейкі канфлікт паміж сонцам ды Богам. Сонейка быццам бы не хацела свяціць на ліхіх, хацела свяціць толькі на добрых. І тады Бог пакараў сонца, і так яно стала выключна дзённым свяцілам. Але паводле народных уяўленняў, быццам бы недзе застаецца той кусочак старога раю, дзе сонца свеціць увесь час. Гэтыя месцы і сёння паказваюцца людзям у выглядзе цёмных латак на сонцы, як напамін пра колішняе шчаслівае жыццё. Дарэчы, блізкасць сонца да раю адмыслова падкрэсліваецца. Рай там, угары, каля яснага сонейка, дзесь на паўдні, куды і птушкі лятуць у вырай. Мне здымаць усю ноч, то я тады пайду зраблю кавы, а пакуль я буду рабіць, парайце мне, калі ласка, сваю любімую каву. Бо каву я люблю. Паводле народных уяўленняў, сонца – гэта вялізнае Божае вогнішча, якое грэе неба, каб там было цёпла. Пры гэтым яно лічыцца наймацнейшым агнём наогул. Няма на свеце сільней агню за сонечны агонь, а ў нашым агню то бывае і сухое палена не гарыць. Пацвярджаю. Таксама паданні сведчаць, што сонечнае святло абясшкоджвае чорта, які мусіць удзень хавацца пад зямлёй у пекле. У нас пакуль сонейка было такое добранькае і ласкавае, але хутка пойдуць згадкі сонца і ў негатыўным сэнсе. Напрыклад, існавала забарона смяяцца пасля заходу сонца. Казалі так, што калі будзеш смяяцца пасля заходу сонца, то зялёная жаба зубы пашчытае. Гэта значыць, неўзабаве памрэш. Таксама сонца магло фігураваць і ў смяротных праклёнах. Закаціць жаркім сонцам пад кустом, каб ты на гару зайшоў, ды яснага сонца не бачыў. Ведаючы вялікую, жыццядайную моц сонца, беларусы уважліва назіралі за яго вонкавымі зменамі, па якіх яны маглі нешта зразумець пра надвор'е ці ўраджай, але разам з тым баяліся і сонечных зацьменняў, якія, на іх думку, былі прадвесцем вайны, паморка ці нейкага іншага ліха. Беларусы верылі, што калі сонца зусім перастане свяціць, то будзе канец свету. Месяц, як начное свяціла, супрацьпастаўляецца дзённаму, сонцу. Пакуль сонца спачывае, свеціць месяц. Бог зрабіў месяц, каб уначы было светла, ды гэта дапамагала змагацца з нячыстай сілай. Чорт грызе месяц, а там намагаецца яго цалкам згрызці і знішчыць. Але дзённае свяціла яго заўсёды аднаўляе. Захавалася і іншае цікавае тлумачэнне змены фазаў. Ну вы ж зразумелі, што чорт, які грызець месяц, гэта пра змену фазаў. Халера, у мяне шэршань забіўся пад рассеиватель святла.
Спадзяюся, я не памру. Так, ладно. Бог, калі месяц старэе, крышыць яго на зоры. Адзін кавалачак кладзе ў дзяжу на закваску. Зоры ападаюць туды, і з іх пачынае рошчына. Цеста падыходзіць і пераліваецца цераз край. Гэтак і нараджаецца новы месяц. Лічыцца, што месяц мае вялікую ўладу над раслінамі, жывёламі, людзьмі і надвор'ем. Гэты ўплыў асабліва вялікі ў маладзік. Ён нібыта ўглядаецца ў твар зямлі і пасылае зямлі і чалавеку ці добрае, ці кепскае. Сфера ўплыву месяца распаўсюджваецца не толькі на зямлю, там на людзей, на жывёл, але і на нябесную сферу, бо лічыцца, што месяц кіруе зоркамі. А што яшчэ цікава, продкі лічылі, што ад квадраў месяца залежыць характар, якасці, здольнасці і нават лёс народжаных у гэты час дзяцей. Асабліва шчаслівай лічылася поўня. Вось такі спрошчаны беларускі традыцыйны гараскоп. Ё-моё, ледзь не заснуў. Калі вы не засынаеце, вам цікава, падпісвайцеся на канал, ды дашліце гэта відэа таму, каму таксама можа быць цікава. Не хавайце, калі ласка, мае відэа ад сяброў. Вобраз зоркі у традыцыйных уяўленнях беларусаў непасрэдна суадносіцца з лёсам чалавека ды ягоным характарам. Зорак на небе, колькі на свеце людзей. Як родзіцца чалавек, та анёлы і запаляць яму зорку. А як чалавек памірае, та зорка падае з неба, бо і анёлы тушаць. Найяснейшыя зоры — гэта каралеўскія і панскія. Чым пан большы і багацейшы, тым зорка яснейшая. А самых найбяднейшых людзей зорачку ледзьве ўгледзець. Калі чалавек добры, мала грэшыць, то яго зорка ясная. А калі ён грэшны, то яго зорка чуць блішчыць, а то і зусім не свеціць. Кажуць жа, што ён шэльма з-пад цёмнае зоркі. Хвілінка занудства. Пры ідэальных умовах, без дадатковых, канешне, прыстасаванняў, на небе можна ўбачыць да 3000 зораў. Ну, а людзей, вядома, болей. То кожнаму па зорцы не хопіць. Нешта мяне ўсё роўна рубіць, то пайду акунуся, каб не рубіла. Да зорак ставіліся з вялікай пашанай, і яны надзяляліся сакральным статусам. Яны выкарыстоўваліся ў замовах, а ў міфалагічных уяўленнях зоркі параўноўваюцца з вачыма анёлаў. Пры гэтым існавала перакананне, што ў выпадку падзення зоркі на зямлю наступствы мелі б катастрафічны характар. Каб не дай Божа зорка ўпала, то палавіну свету спаліла б. Уяўленні пра метэоры адпавядаюць звычайным уяўленням пра тоеснасць зоркі ды душы чалавека. Калі зорка падае, то гэта значыць, што чалавек памёр. А вось па траекторыі падзення зоркі можна здагадацца пра пасмяротны лёс душы чалавека. З іншага боку, метэор маглі бачыць і як міфалагічную з'яву. На захадзе краіны лічылі, што гэта душы няхрышчаных немаўлят, і трэба, пакуль падае зорка, даць ёй імя. На ўсходзе жа ж лічылі, што гэта змеі нясуць там нешта чараўнікам, ведзьмам. Карацей, вось такое. Ну, вось гэту сцэну я дакладна пераздымаць не буду. Млечны шлях займае адметнае месца не толькі на зорным небе, але і ў народным светапоглядзе. Гэта нябесная альбо боская дарога, якая злучае зямлю і верхні свет. Гэтая дарога для Бога і святых, а таксама па ёй душы памерлых трапляюць у вырай. Працяглыя назіранні за зорным небам выпрацавалі ў народзе практычную сістэму,
у якой становішча сузор'яў на небе выкарыстоўвалася для вызначэння часу, вядзення календара, арыентавання ў прасторы і прадказання надвор'я. З вядомых традыцыйных ведаў і ўяўленняў вынікае, што людзі не здагадваліся пра сапраўдную прыроду астранамічных з'яў, хаця фіксавалі іх даволі дакладна. У народным светапоглядзе астранамічная з'ява – гэта выразны божскі знак, які паведамляе волю Бога і папярэднічае нейкім надзвычайным з'явам, пераважна, на жаль, негатыўнага характару. Найбольшая ўвага надавалася сонечным і месяцовым зацьменням, якія лічыліся знакамі вайны ці эпідэміі. Калі мятла, камета, пакажацца на небе, то без перамены будзе вайна, а ў каторы Бог спушчаны рогі, той край будзе змецены дашчэнту. І як мятла стане на небе, то беспераменна прыйдзе памор на людзей. Мо халера, а мо і маравае паветра, а чы так, чы сяк, то нямала народу змяце. На падставе ўспрымання каметы як прадвесце ліха гэты вобраз таксама міфалагізаваўся. Калі ляцела камета, казалі, што гэта нячыстая сіла шукае грэшнікаў. А самай шкоднай лічылася тая камета, што перакідвалася ў чорную бабу. Так беларусы называлі паморак. Ладно, кімарну гадзінку да світання, а потым зноў кавы, ды буду працягваць. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, вы паважаеце мае высілкі, то ёсць магчымасць падтрымаць канал, і я буду вельмі, вельмі, вельмі ўдзячны. Всё, дабранач. На гадзінку. Добрай раніцы. Спадзяюся, я выглядаю не так памята, як адчуваю сябе. У народным светапоглядзе планеты не вылучалі ў асобную катэгорыю нябесных цел. З іншага боку, уважлівыя назіранні дазволілі выявіць іх галоўнае адрозненне ад зорак. Яны бачна рухаліся па зорным небе, а таму планеты называлі бягучымі зоркамі. У народнай культуры асобнае месца займала Венера. Яна успрымалася як два розныя астранамічныя целы і звычайна пазначалася у залежнасці ад часу, калі з'яўлялася на небе. Рання зора, зорніца, полуночна зора, вячэрня зора. Венера уяўлялася галоўнай зоркай на небе. З ёй звязаныя міфалагічныя ўяўленні як дахрысціянскага, так і хрысціянскага перыядаў. З планетамі, з Венерай у прыватнасці, звязаныя народныя практыкі вылічэння часу ды арыентавання ў прасторы. У міфалагічнай свядомасці беларусаў нябесныя свяцілы успрымаліся як паасобку, так і як сваяцкія пары, дзе месяц увасабляў мужчынскі пачатак, а сонца – жаночы. Неба лічылася крыніцай знакаў, цудаў, багацця, і разуменне гэтых знакаў давала магчымасць дасягнуць вялікіх поспехаў і пераваг. Неба разглядаецца як сакральная, роўная, вышэйшая прастора, у адрозненні ад зямлі, няроўнай ды прафаннай. Уяўленне беларусаў пра неба базуецца на індаеўрапейскай міфалогіі ды ўзбагачаны антычным геацэнтрызмам праз уплыў царквы. Цяпер я ў неба болей закаханы, і бег хмурынак разумею болей, чым калі. Гляджу ў неба я, і зажываюць раны, што атрымаў я на пакутлівай зямлі.